Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Нарэшце мы зможам атрымаць міжнародны дакладней аналіз міжнародных падзеяў у тым ліку і якое ўплыў, дачыненне і ўвогуле звязку яны маюць з Беларусю, з беларусамі, з нашым жыццём. Мы сёння гэта ўсё і прааналізуем, атрымаем ад палітычнага аглядальніка, гісторыка Александра Фридмана. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну што ж, шмат рознага такога міжнародкі, рознай такой цікавай, якую хацелася б абмеркаваць, але давайте пачнем, ведаеце, з чаго, сённяшняй такой навіны, якую падхапілі усе расійскія паблікі, што, маўляў, лідары заходніх краін звярнуліся да Зеленскага з просьбай, каб ён не надта ўжо там настойваў і прымушаў іх да адказу пра наконт найхутчэйшага уключэння Украіны ў склад НАТО. Гэта сапраўды так? Вось як это выглядае і чаму, калі такое сапраўды было, такія заклікі ў бок Зеленскага гучаць? Ну, гэтыя заклікі, якія ідуць, яны для заходніх краінаў, яны досыць непрыемныя. Яны яшчэ раз паказваюць, што трэба прымаць рашэнне. Рашэння ў іх на дадзены момант няма. Яны відавочна і галоўным чынам такія краіны альянсу, як Германія і перш за ўсё Злучаныя Штаты, яны не жадаюць ісці на абвастрэнне. Бо яны лічаць, што калі іх такія рашэнні будуць прыняты наконт Украіны, то адразу можа дзейнічаць артыкул 5 статута НАТО, і гэта азначае таксама ваенную дапамогу Украіне, прычым не толькі там зброі, але яшчэ і большым, чым вось зброя. Яны відавочна да такога крока не гатовыя. Кансэнсусу наконт прыняцця Украіны у альянс няма. То бок, калі украінскі бок уздымае гэтае пытанне, на гэта трэба нейкім чынам адказваць. Калі ты адказваеш на гэтае пытанне, добрых адказаў не атрымліваецца. З аднаго боку, тыя людзі, якія жадаюць пачуць, аўдыторыя, якая жадае пачуць, што Украіну ў НАТО ўвогуле не прымуць і нічога, ніякай пагрозы дадатковага ўмяшальніцтва альянса ў вайну няма, такога адказу яны даць не могуць і не жадаюць. Канкрэтныя тэрміны назваць, калі Украіна будзе ўсё ж такі прынятая ў НАТО, яны таксама не могуць. Агульныя фармулёўкі, што Украіна ўжо амаль падрыхтаваная, саспелая, абавязкова будзе членам НАТО, ну, колькі можна гэта ўсё паўтараць. Таму выглядае так, што яны былі б не супраць, каб украінскі бок гэтай непрыемную тэму не ўздымаў. Ну, гэта ж не адзіная непрыемная тэма. Я думаю, што канцлер Шольц быў бы зусім не супраць, каб пытанне таўрусаў не ўздымалася. І, дарэчы, відавочна, што украінскі бок ідзе яму раз-пораз насустрач. Бо апошнім часам гэтае пытанне таўрусаў, яна ў нямецкім кантэксце яна ўздымаецца некаторымі нямецкімі палітыкамі. Але вось украінскі бок, ну, прынамсі, міністр Кулеба, альбо той жа Зеленскі, яны апошнімі тыднямі на гэтую тэму ўжо не выказваліся. Так што я себе цалкам уяўляю, што сапраўды еўрапейскія лідары звярнуліся да Зеленскага вось такім не патрабаваннем, канешне, хутчэй за ўсё, ну, рэкамендацыі, што вось не трэба гэта рабіць, бо мы нічога такога сур'ёзнага адказаць не зможам, і гэтымі пытаннямі вы ставіце і сябе ў непрыемную сітуацыю, і нас таксама. Ну, можа быць. Дарэчы, калі вот тут пра таўрусы спрэчная сітуацыя, мы з вами ўжо гэта абмяркоўвалі, таму што прызнаюць ваенныя эксперты украінскія і вайскоўцы, што насамрэч таўрусы-то няма на што цапляць украінскаму войску. Нават калі будзе F-16, то ён таксама, гэты Таурус, да это F-16 не пасуе. То есть навошта яны патрэбныя? Тут таксама пытанне, ці это чыста палітычнае такое пытанне. Таурус это як вобраз нейкі такі, некага палітычнага запыта, не больш за тое. І з гэтай сітуацыі, калі працягваць гэтую думку, пазіцыя Шольца наконт удараў заходняй зброі па тэрыторыі, па аб'ектах на тэрыторыі Расіі. От з чаго ён
на фоне іншых палітыкаў заходніх, якія ўжо выказваюцца за наданне магчымасці там ці права Украіне наносіць такія удары, Шольц упарта трымаецца ізноўку вот пазіцыі як з тымі леапардамі ў свой час. Ну, калі мы возьмем сапраўды таурусаў, я ж заўсёды падкрэсліваў, што гэтай гісторыі дыскусія вакол таурусаў яна моцна перабольшана. Я не буду скранаць тэхнічныя пытанні, бо я сапраўды ў гэтай галіне не спецыяліст, але калі мы нават уявім сябе тыя магчымасці, якія ў Германіі ёсць, і гэта паставіць, ну гэта не вырашальна, гэта не тое, што вырашыць лёс гэтай вайны. Цяпер да Шольца. Шольц учора апынуўся ў такой досыць складанай і непрыемнай сітуацыі, бо Макрон зрабіў тое, што ад яго ў прынцыпе падчас гэтага візіта ў Германію чакалі, але ўсё ж такі для нямецкага боку гэта было ў пэўнай сэнсе непрыемна, калі ён выказваўся пра тое, што ўкраіне трэба дазволіць вось такі кампрамісны варыянт. Хай яны адказваюць па ваенным аб'ектам на тэрыторыі Расіі, з якіх атакуюць Украіну. Гэта ж лагічна, яны павінны гэта рабіць, і тую карту, тую мапу, якую Пронген прадэманстраваў, адкуль ідуць удары, но яна вельмі непрыемная, асабліва для Белгарадскай вобласці, бо яе можна інтэрпрэтаваць такім чынам. Вось глядзіце, гэтая Белгарадская вобласць, там ваенныя аб'екты адзін за іншым, і вось Украіна, канешне, мае права і мае рацыю наносіць удары па ім, у тым ліку і заходнім, канешне, перш за ўсё заходняй зброі. Шольц вымушаны быў прамаўчаць у гэты момант, бо яму гэта відавочна не тая пазіцыя, якую ён падтрымлівае на дадзены момант, не падтрымлівае таму, што там яму, не ведаю, шкада расійскіх аб'ектаў Белгарадскай вобласці ці іншае, ну зусім яму абсалютна не шкада. Тут зусім іншы разлік насамрэч. Шольц вельмі першы, ён баіцца эскалацыі, сапраўды баіцца эскалацыі таго, што справа дойдзе да прамога сутыкнення паміж НАТО і Расійскай Федэрацыі. Па-другое, у адрозненне ад Макрона, які больш лёгка можа рабіць такія заявы, першае, дэманструючы сваю рашучасць, акрамя таго, палітычная кар'ера Макрона, яна ўжо ў пэўнай ступені, яна працягваецца, але вось новыя выбары яго не чакаюць больш, ён можа гаварыць адкрыта, не думаючы, што там будзе на наступных выбарах з ім асабіста. Вось, і нават, я б сказаў, з яго партыі, і ён можа адыгрываць вось тую ролю лідара Еўропы, якая Макрону вельмі падабаецца. У Шольца іншыя магчымасці. Па-першае, у Шольца, у адрозненні ад Францыі, няма ядзернай зброі. То бок рызыкі Германіі ў выпадку расійскага нападу, яны ўсё ж такі куды большыя, чым у выпадку Францыі. Гэта першы момант. Другі момант, Шольц выдатна ведае, які настрой у нямецкім грамадстве, у значнай частцы нямецкага грамадства, і асабліва ў ягонай партыі, у сацыял-дэмакратаў, дзе ўвогуле гэты дух пацыфізму па-ранейшаму адыгрывае вельмі важную ролю. Вось гэты неверагодны сцэнарый, што немцы там дазволяць біць па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, сцэнарый, які можа нібыта, я падкрэслю, нібыта прывесці да вайны паміж Германіяй і Расіяй, і он для шмат каго сацыял-дэмакратаў, асабліва сацыял-дэмакратаў ўжо ў сталым узросце, тыя, якія па-ранейшаму мараць пра палітыку 70-х гадоў мінулага стагоддзя, ўзаемаразуменне з Савецкім Саюзам, цеснае эканамічнае супрацоўніцтва, сардэчныя сустрэчы Вілі Бранта і Леаніда Брэжнева, вось як надзея на лепшую будучыню ў Еўропе, ну для іх вось такія разважанні, для іх это абсалютна непрымальна. І для частцы таксама электарата, значнай частцы электарата гэтай партыі непрымальны. А Шольц, у адрозненне ад Макрона, ён працягвае далей сваю палітычную кар'еру. Я думаю, што нават у яго ёсць амбіцыі на новы канцлерскі тэрмін. Выглядае гэта, ну, хутчэй фантастычна, што ён будзе займаць гэтую пасаду і ў будучыні, але хто яго ведае ўсё ж такі, як будуць разгортвацца падзеі. Пакуль ён разважае абсалютна вось кароткатэрмінова. У наступным месяцы выбары ў Еўрапарламент, і важна, каб сацыял-дэмакраты атрымалі добры вынік. А што будзе далей, паглядзім. Так што я да словаў Шольца ставіўся бы асцярожна. Мы ж ведаем, як гэта з Германіяй адбываецца на працягу гэтай вайны. Не
не, ну не, надо паразважаць, не, а можа і да, і праз некаторы момант будзе таксама і да. Я думаю, што ўсе гэтыя абмежаванні, якія мы зараз яшчэ раз назіраем, і дыскусію наконт гэтых абмежаванняў, хутка, ну можа і не так ужо хутка, але праз нейкі час гэтых абмежаванняў не будзе, і на захадзе, у НАТО, у еўразвязе нават апошнія зразумеюць, што гэта ўсё сур'ёзна і Путін спыняцца не збіраецца, а значыцца нейкія абмежаванні для Украіны яны пагаршаюць не толькі становішча Украіны, яны пагаршаюць таксама і становішча іншых краінаў, бо каб Украіна вытрывала, гэта важна, безумоўна, лёсавызначальна для Украіны, але гэта, як ужо кажуць адкрыта некаторыя нямецкія палітыкі, Украіна гэта першая лінія абароны для краінаў НАТО. Калі Расія здолее перайсці гэтую лінію, ну будуць іншыя лініі, а там і да нямецкай лініі недалёка. Але мне вот просто тэхнічна цікава, что ну как бы азначае дазвол ці не дазвол Германії пры ўсім тым, что Нямецчына вялікую колькасць вельмі там узбраення адпраўляе ва Украіну, але гэта танки, гэта бронемашыны, гэта снарады, ну гэта вот такая вот зброя, тое, чым можна сапраўды страляць глыб России, гэта пастаўкі Брытаніі и поставки США. И что как бы что меняе тут дазвол ці не дазвол Олафа Шольца? Ну, конечно, вы маеце рацыю. Перш за ўсё гэта Великабрытанія і Францыя, але там і ёсць артылерыйскія установкі. Так што пэўныя магчымасці насамрэч ёсць. Але ізноў жа Францыя і Великабрытанія, ну гэта зусім, канешне, іншая гісторыя і зусім іншыя магчымасці. Увогуле ўсё гэтыя разважанні наконт тэрыторыі Расіі, яны мне падаюцца недарэчнымі, бо ізноў жа, гэта ж заходні погляд. Вось заходні погляд, ёсць тэрыторыя афіцыйная, прызнаная тэрыторыя Украіны, гэта значыцца межы 91-го года, і ўсё тое, што па-за межамі 91-го года, там Белгарадская вобласць, іншае, ўсё гэта афіцыйна прызнаная тэрыторыя Расійскай Федэрацыі. Ну, досыць же смешна сыходзіць з таго, што Расія разглядае гэта ж таксама. З расійскага пункта гледжання, ну, афіцыйна не павінна быць аніякай розніцы, не ведаю, паміж Крымам, Мелітопалем альбо Белгарадам, бо ўсе гэтыя тэрыторыі, яны афіцыйна уключаны у склад Расійскай Федэрацыі. Таму, уласна кажучы, уся гэтая дыскусія, яна недарэчная. Германія не супраць, каб наносіліся ўдары па тэрыторыі паўвострава Крыма, добра, але супраць, каб яны наносіліся, я не ведаю, па Курскай вобласці, альбо там по іншым часткам. Не, ну тут іншая ўсё ж таки, спадар Александр, ситуация. То, что там Дзярждума нешта сабе прызнала, ну то выбачайце, Дзярждума можа там прызнаць, што яны могуць з голымі дупамі хадзіць на паседжанне, это іх права. А калі не прызналі гэта на захадзе, ну па іх это самае перакананняў, Крым той же самы, гэта тэрыторыя, это Украіна. Гэта Украіна і ёсць, і таму на сваёй тэрыторыі можа рабіць Украіна што заўгодна. Гэта ўсё так, але ж нам жа гаворка ідзе, чаму яны ўвогуле супраць таго, каб удары наносіліся па тэрыторыі Расіі. Толькі таму, што яны лічаць, што гэта можа прывесці да дадатковай эскалацыі, што Расія ў дадзены момант скажа: ага, вось глядзіце, яны наносяць удары заходняй зброі, тую зброю, якую паставілі, не ведаю, Францыя, Германія, Великабрытанія, яны наносяць гэтыя удары па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, таму Расія павінна адказаць. Але з пункту гледжання Расіі, калі мы будзем гэта глядзець менавіта з пункту гледжання Расіі, прынцыповай розніцы паміж Крымам і Белгарадскай вобласцю быць не павінна. Гэта ўсё, гэтыя заходнія разважанні, яны памылковыя. Яны кардынальна памылковыя, бо калі ты так разважаеш, ты пераносіш уласныя ўяўленні на ўяўленні расійскага кіраўніцтва. А хто сказаў, што вось
расійскае кіраўніцтва разважае прыкладна так. Вось я, напрыклад, скажу іншае, што для Пуціна асабіста я ў гэтым цалкам упэўнены, што калі нават там будуць масіраваныя удары з заходняй зброі па Белгарадскай вобласці і будуць сур'ёзныя нават страты ў Белгарадскай вобласці, гэта для яго не так непрыемна, як, напрыклад, паспяховы удар па Крымскаму масту, калі ўсё знікне гэты Крымскі мост. То бок рэакцыя Расіі за удар по Крымскаму мосту, а гэта можа Украіна рабіць абсалютна спакойна, і гэта ўсё дазволена, гэта даўно дазволена, яна можа быць куды больш непрадказальнай і праблематычнай з заходняга боку, чым рэакцыя, напрыклад, я не ведаю, на нейкі удар по ваеннай частцы ў Белгарадскай вобласці. Так што у гэтым, як мне падаецца, і памылка гэтай заходняй дыскусіі. Гэтае меркаванне, што вось калі там, не ведаю, нямецкай зброі будзе удар па тэрыторыі Курскай вобласці, Бранскай вобласці, Белгарадскай вобласці, ну дык адразу ж Пуцін скажа ўсё. Прыйшоў момант, калі трэба бамбіць Берлін альбо Кёльн і гэтак далей. Ну гэта досыць смешнае ўяўленне, цынічнае ўяўленне, конечно, смешнае, напэўна, не вельмі добрае слово ў гэтым кантэксце, але, на жаль, мне падаецца, што ў значнай частцы нямецкага кіраўніцтва менавіта такое ўяўленне і прысутнічае. Да беларускай тэмы, вось, дарэчы, нам тут пишуць, ну, па-першае, а дарога вам перадае прывітанне і піша: Фрыдман выдатны чалавек і эксперт, удумлівы і разважлівы, рэспект. А Рамонак зазначае: Сергей Алейнік запрашае да мірных перамоваў па Ўкраіне на пляцоўцы Беларусі. Я адразу малюю сабе картинку, там дзесьці там на другім, на трэцім плане, так хітра прыжмурыўшыся там, ці там нецярпліва патупваючы ножкай, стаіць Лукашенко з вёдрамі кавы, якія засталіся яшчэ ад нарманскага фармата. Але ну, зразумела, што ён запрашае, а вот сэнс, вот толку, і вот не надакучыла яшчэ казаць: да хто вы тут такія, а вот бегаць, а давайте к нам, а мы ж вот тут вот лепшая пляцоўка да перамоваў, мы ж вообще нейтральныя. Да, Россия, какая Россия, какое нападение с территории Беларуси? Я вам сейчас покажу ведра кавы нормандского формату. То есть вот сэнс вы бачыце ва ўсіх гэтых закліках і заявах? Ну, сэнса практычнага, вядома, што гэтым няма, гэта простае сатрасанне воздуха. Ну што тут зробіш? У Сергея Алейніка такая праца. Он сам абраў вось такую працу. І он дакладна, я думаю, што ён разумны чалавек, і ён выдатна разумее, якія ёсць у яго магчымасці, якія ёсць магчымасці у яго непасрэднага кіраўніка Лукашенка. Лукашэнкі, зрабіць вось такую заяву, якая, калі што, можа пашанцуе трошки, трэба потом будзе паглядзець і патрапіць яшчэ ў міжнародны друк. І там напишут, что вось ёсць ініцыятывы мірных перамоваў з боку Беларусі. Яшчэ падкрэсляць, што гэта ж не просто з боку Беларусі. Беларусь, як вядома, гэта ж галоўны саюзнік Расіі, і, магчыма, тое, што сказаў Алейнік, гэта тое, пра што думаюць у Маскве. Тое, што я зараз малюю, гэта выглядае, канешне, вельмі смешнай інтэрпрэтацыяй, но я хочу наших гледачоў, слухачоў запэўніць, што шмат хто з людзей, якія жывуць на захадзе і чытаюць навіны, яны канструюць менавіта такія камбінацыі, якія з рэчаіснасцю нічога супольнага не маюць. Тое, што кажа Алейнік, ён мусіць гэта казаць, каб звярнуць на сябе ўвагу, каб паказаць, што ён важная персона. Але гэта ж словы, якія нічога не вартыя. Таму што ніякіх перамоваў, першае, тут два чыннікі, ніякіх перамоваў не плануецца у бліжэйшы час. Гэта першае. Другое, калі будуць перамовы, дык Алейнік і Лукашенко, гэта, напэўна, апошнія альбо перадапошнія людзі на планеце, якім дазволяць іх праводзіць. Таму што хутчэй, з майго пункта гледжання, хутчэй адбудуцца нейкія перамовы у Зімбабве альбо у Коста-Рыке, альбо ў Мексіке, але не ў Беларусі. У сённяшніх умовах украінскі бок і еўрапейскія партнёры
Украіны заходнія партнёры яны ніколі не пагадзяцца ні на якія перамовы ў Беларусі. Усё з перамовамі ў Беларусі вся гісторыя скончана ў 22 годзе. Пра гэта Алейнік і Лукашенко могуць забыцца, гэтага не будзе. Ну і да тэмы таксама самай мірнай краіны, ад з боку якой чакаць нечага там страшнага не даводзіцца, ініцыятывы Польшчы. Спачатку мы чуем про тое, што выдаткоўваюцца вялізныя там мільярды долараў на тое, каб узмацніць мяжу, зрабіць яе непрыступнай. Потым з'яўляецца інфармацыя, што хочуць нават замініраваць мяжу з польскага боку. Зараз з'яўляецца інфармацыя пра тое, што Польша вяртае буферную зону 200-метровую уздоўж беларуска-польскай мяжы. І гэта я яшчэ не кажу пра ініцыятыву польскую, пра стварэнне пад так званага усходняга шчыта. Гэта сведчыць пра тое, што ўзровень небяспекі, які ідзе з усходу, на захадзе пачынаюць разумець. Ну я тут бачу два моманты. Першае, гэта канешне гэты ўзровень небяспекі, тое што ўсе тыя пагрозы, якія сыходзяць з боку Расіі, з боку Беларусі, гэта ўспрымаецца сур'ёзна. Гэта першае. А калі нават выключыць ваенны кантэкст, ну гэта падрыхтоўка да жалезнай заслоны. Гэтыя ўсе мерапрыемствы яны ідуць у накірунку да жалезнай заслоны, накірунку жалезнай заслоны, і ў Варшаве відавочна, ну гэта відавочна, і таксама, дарэчы, у балтыйскіх краінах сыходзіць з таго, што нават калі вайна ва ўкраіне скончыцца, там я не ведаю, актыўныя баявыя дзеянні скончыцца на пэўны момант, там будзе нейкае перамір'е альбо там сур'ёзных дамоўленасцяў, хутчэй за ўсё ў бліжэйшым часам все роўна не будзе. Але нават калі баявых дзеянняў не будзе, то гэта такі толькі прамежкавы стан, што вось гэтая канфрантацыя гэта надоўга, і на гэта з гэтым трэба жыць, да гэтага трэба рыхтавацца. То бок гэта сур'ёзныя мерапрыемствы, якія паказваюць, што Польшча гатовая першая абараняцца, і другое, на нейкае паляпшэнне становішча, на нейкае паляпшэнне стасункаў не разлічвае. І на фоне такіх вось польскіх заяваў асабліва абсурдна выглядаюць, канешне, прапановы Алейніка там правесці нейкую канферэнцыю ў Беларусі, мірную канферэнцыю ў Беларусі. Бо тыя крокі, якія робяцца з польскага боку, яны відавочныя. Бліжэйшым часам адносіны не палепшацца. Дарэчы, з гэтай нагоды хацелася б таксама сённяшняя навіна пра тое, што у Мінск прыбыў кіраўнік Міністэрства замежных спраў Венгрыі Петр Сіярто. То есть вот захад нібыта Лукашенку не ўспрымае, рукі не падаць, а тым не менш міністр замежных спраў еўрапейскай краіны спакойна сабе прыязджае, вядзе перамовы, гаворыць пра там эканамічныя нейкія там сувязі і гэтак далей. Гэта што, можа быць, это таксама нейкая прыкмета, але чаго? Ну гэта калі прыкмета, то вельмі спецыфічная. Я б звярнуў перш за ўсё увагу на такую вельмі сімвалічную гісторыю, якая прысутнічае падчас візітаў Сіярта. Фотаздымкаў гэтага разу я пакуль не бачыў, толькі бачыў, як Алейнік яго сустракаў, але калі Сіярта быў мінулым разам, вось была адна адметная справа. Там прысутнічалі толькі сцягі Венгрыі і сцяг Беларусі, лукашэнкаўскі сцяг. То бок еўрапейскай кампаненты не было. Нават вось на гэтым сімвалічным узроўні было зразумела, гэта нацыянальная ініцыятыва Венгрыі, гэта іх цікавасць, гэта іх інтарэсы, а еўрапейскай кампаненты тут няма. Ну мы ж ведаем, кіраўніцтва афіцыйнай Будапешт, яны ўсё роўна вельмі скептычна ставяцца да еўразвяза, імкнуцца дыстанцыявацца, але ж усё ж такі ён прыязджаў відавочна як прадстаўнік сваёй краіны, і гэты візіт нічога супольнага з пазіцыі еўразвяза не мае. Гэта яго не першы візіт, гэта і не апошні візіт. Ну ён такі працоўны візіт, як мне падаецца,
здаецца ён усё ж таки там прыехаў з рознымі бізнесменамі, якія вядуць адносіны з Беларусю, адразу падкрэсліў, што мы гатовыя да шчыльнага супрацоўніцтва, але толькі ў тых рамках, якія у нас ёсць. Ніякія там еўрапейскія санкцыі ніхто парушаць не будзе. Але калі ёсць там нейкія магчымасці зарабіць, ну чаму не зарабіць? Ну Венгрыя не такая вялікая краіна у рэшце рэшт. І калі там можна нейкія сувязі наладзіць, нешта там зарабіць, яшчэ выкарыстаць гэтую спецыфічную сітуацыю, якую апынулася Беларусь. Прыйсці далечы на месца шэрагу заходніх кампаній, якія сышлі з беларускага рынку. То бок нешта зарабіць, ну чаму ж гэта, уласна кажучы, не зарабіць? Я не думаю, што Сіярта выкарыстоўваецца Брусэлем, Берлінам альбо Парыжам для нейкай камунікацыі з Лукашенко. Венгерскія ўлады гэта, напэўна, апошні еўрапейскі ўрад, які б выкарыстоўвалі там для нейкіх перамоў. Да іх няма даверу. Іх увогуле ў Еўропе разглядаюць як такую, такі ўрад вельмі спецыфічны перша і вельмі ўжо звязаны з Расійскай Федэрацыяй, нават лабіруючы інтарэсы ў пэўным сэнсе Расійскай Федэрацыі. Так што я думаю, што гэта прыватная ініцыятыва. Дарэчы, поспехі лукашэнкаўскія, яны абмежаваны. Ён жа мінулым разам, калі Сіярта сустракаўся, ён нават запрасіў Орбана ў Беларусь. Орбан у Беларусь не прыехаў і пераязджаць відавочна не збіраецца. То бок так ужо рызыкаваць і так псаваць уласны імідж, сённяшняе венгерскае кіраўніцтва, так бы мовіць, і не жадае. Так што будуць агульныя такія заўвагі, некалькі агульных фразаў, і потым гэта ўсё скончыцца, і ён паедзе абратна. Дарэчы, я вярнуся да тэмы удараў па-за межы тэрыторыі Украіны, але троху з іншага аспекту. Сёння Лукашенко наведаў Оршу. Наведвае да гэтага часу, і там у тым ліку наведвае завод так званы Лехмаш, завод, які ствараўся для выпуску швейных машынак, здаецца. І вось, па-першае, там 2 чалавека ў вайсковай форме з ім побач. Гэта кіраўнік ВПК Дмітрый Пантус, кіраўнік дзяржаўнага вайскова-прамысловага камітэта, і дырэктар гэтага завода, таксама Уладзіслаў Паўленка. І гэта яны там не спрабуюць касплеіць Зяленскага ці Ермака, а гэта такім чынам яны дэманструюць, што завод па вырабе швейных машынак зараз працуе на вайну з Расіі, пастаўкі зброі, там не зброі, не розных частак для расійскай зброі. Да прыкладу, для расійскіх градаў пэўныя запчасткі. І прычым яны гэта дэманструюць. Гэта ляжыць побач з казанамі, ляжаць вось гэтыя запчасткі для града, якія яны вырабляюць, корпусы для артылерыйскіх снарадаў яны вырабляюць, і на фоне заяваў пра права Украіны наносіць удары па аб'ектах па-за межамі сваёй тэрыторыі распаўсюджваецца на такія вось аб'екты на тэрыторыі Беларусі, ці не? Я б яшчэ, дарэчы, дадаў, што на гэтай сустрэчы таксама прысутнічаў і Александр Вальфович, які суправаджаў Лукашэнку. То бок у гэтага візіта вельмі такая выразная ваенная кампанента. Што тычыцца Беларусі ў гэтым кантэксце, яна пакуль не прысутнічае. Вось, і тут можна, канешне, займацца рознымі спекуляцыямі. Калі сітуацыя сапраўды будзе такой, што з тэрыторыі, што Беларусь не толькі будзе пастаўляць там гэтую зброю, запчасткі, працаваць на расійскі ВПК, гэта ж усё ідзе ўжо даўно. Тут нічога, ў прынцыпе, новага няма, нікога тут гэта не здзіўляе. Адпаведныя публікацыі яны былі, і нават там паказвалася, што Беларусь пастаўляе. Я маю на ўвазе заходнія публікацыі. І ў гэтым сэнсе Беларусь не адзіная такая краіна. Тое ж самае робіць Іран, тое ж самае адкрыта робіць Сірыя, тое ж самае адкрыта робіць Паўночная Карэя. Кітай гэта адкрыта не робіць, напэўна, тое ж нешта там таксама ідзе з кітайскага боку. То бок, вось гэты момант пастаўкі зброі гэта адно.
Іншая, канешне, справа, калі з тэрыторыі Беларусі будуць наносіцца удары по тэрыторыі Украіны. Такой ужо неверагодным гэты сцэнарый я б не называў, мы гэта ўсё бачылі ў 22 годзе. Гэта першае. Ну і другое, калі сапраўды зараз Украіна пачне масіравана наносіць удары заходняй зброі по тэрыторыі, уласна кажучы, Расійскай Федэрацыі. Ну тады ў Расіі сапраўды ўзнікне такі пэўны саблазн. Ну а чаму ж не перамясціць у адказ і не наносіць удары з тэрыторыі Беларусі? Лукашенко, канешне, будзе супраціўляцца, но калі яны вырашаць гэта зрабіць, яны гэта, уласна кажучы, зробяць. Калі вось мы атрымаем такую сітуацыю, удары по тэрыторыі Украіны з тэрыторыі Беларусі, і Кіеў безумоўна захоча адказаць, бо з Лукашенкам яшчэ адкрыты рахунак з 22 года. Пра гэта ніхто не забыўся ва Ўкраіне, што было зроблена з беларускага боку ў 22 годзе. Таму удары по тэрыторыі Беларусі ў адказ, яны безумоўна знойдуць падтрымку у насельніцтва Украіны. І тут узнікае заходняе пытанне. Бо удары ў адказ з украінскага боку по тэрыторыі Беларусі будуць азначаць фактычна перанос вайны на тэрыторыю Беларусі, магчымы новы віток эскалацыі. І Захад у гэтым відавочна не зацікаўлены. Не зацікаўлены з уласных інтарэсаў. Ну, не жадаюць, каб яшчэ бліжэй да межаў з еўразвязам прыйшла гэтая вайна. Вось будзе сапраўды, калі вось да гэтага дойдзе, гэта ж пакуль усё гіпатэтычна, будзе цікава, як будзе рэагаваць на гэта заходні бок. Ну, я сыходжу з таго, што яны будуць дзейнічаць і надалей лагічна. Калі яны не супраць, той жа Макрон не супраць, каб білі по тэрыторыі Белгарадскай вобласці ў адказ, ну чаму ён павінен быць супраць таго, каб білі по тэрыторыі Беларусі адказ? Толькі таму, што Лукашенко там прыгразіў выкарыстаць ядерную зброю, націснуць на кнопку, на якую ён, прынцыпе, націснуць не можа. Думаю, што не. Я, дарэчы, хацеў бы ў звязку з Украінай звярнуць увагу на яшчэ адную тэму. Я не ведаю, тут гэта нейкія такія міфы, якія жывуць у галаве асобна ўзятага чалавека і маюць, не маюць яны дачыненне з рэчаіснасцю, не ведаю, але наколькі яны кіруюць яго дзеяннямі. Лукашенко сустракаўся з прапагандыстамі учора і там сярод іншага абурыўся вядоўцамі аўтарскіх праграмаў. Магчыма, шо ж вы там вот так вот ляпаеце языком направо-налево, взяли, возьмецеся громіць і не разбіраючыся ўжо громіце, несёце абы што. Уже чакалася, ну няўжо ж на свайго любімца Грышу-то кунг-фу панду там нешта там абурыцца. Ну гэта які ледзь КДБшніка, які там на яго нападаў, не задушыў. Вот, але потым аказалася, што ён-то абураецца тымі прапагандыстамі, якія нападаюць на Украіну, і там нешта ў бок Украіны, не падумаўшы, закідваюць. І цытую, ён тут как бы кажа, што ну не трэба, нам же ж там з імі яшчэ вот жыць, это ж нашы суседзі, нам же з імі яшчэ дамаўляцца, і маўляў, што дрэнна ўспрымаюць вот гэтыя, калі прапагандысты бомбяць шараговыя украінцы, гэта дрэнна ўспрымаюць, і спасылаецца на нібыта маніторынг сітуацыі ва ўкраіне і кажа, мы бачым, як яны гавораць, ну навошта нас бацька так? Лукашенко кажа, навошта нас бацька так? То есть про сябе, па-першае, вот мне дзіўна, што украінцы, оказывается, яго таксама лічаць бацькам, хотя у іх там у кожнага ёсць свой бацька, так яго называюць, і ён про сябе вот так вот, видите, с любов'ю адказвае. І то есть вот больш ні за што крыўдаваць украінцам нема. На Лукашенку, там на рэжым лукашэнкаўскі, толькі за тое, што прапаганда на іх там нападае. І ўсё. Гэта што ў чалавека ў галаве адбываецца?
Ну гэта хутчэй канешне ўласныя фантазіі ўжо само по сябе гэта вельмі забаўна гэтае ўяўленне што там асабліва хтосьці сочыць за беларускай дзяржаўнай прапагандай ва ўкраіне у іх там зусім іншае становішча і зусім іншае пытанне там калі я напрыклад назіраю за медыясферай украінскай что там розныя каналы показваюць что ў сацыяльных сетках я не скажу что я так ужо шчыльна гэта раблю но уяўленне у мяне ёсць калі там з'яўляюцца нейкія беларускія прапагандысты ну гэта звычайна людзі кшталту азаронка пераважна напэўна азаронак і з'яўляецца ну калі яму напэўна гэта спадабаецца тое што над ім смяецца амаль усе хто там гэта глядзяць вось бо яны гэтых як гэта робіцца на якім узроўні ну гэта ў пэўным сэнсе канешне ну не толькі гратэскна але і камічна але ізноў жа зразумела ніхто там гэтую беларускую дзяржаўную прапаганду асабліва і не глядзіць нікому яна не цікавая і там зусім іншае палітычнае становішча гэтыя разважанні лукашэнкі ну яны разважанні пра сябе ну вось ён хоча каб яго ва ўкраіне любілі вось ён по-ранейшаму напэўна лічыць і ці хоча хутчэй не тое што лічыць хоча лічыць пра тое што вось як там не ведаю 5-7 гадоў таму да яго ставіліся ну ва ўкраіне ну калі не з павагай ну нейтральна ставіліся нават шмат хто прыязна ставіўся ён быў пэўны час вельмі папулярным чалавекам ва ўкраіне сёння гэта з рэчаіснасцю нічога супольнага не мае но думаю что калі ён там раз-пораз нешта глядзіць і бачыць якія там эпітэты выкарыстоўваюцца на адрас украінцаў что дарэчы пишутць яго уласныя назовем гэта так телеграм-каналы якія ён задавальненнем чытае кшталту жоўтых сліваў як яны там пазначаюць украінцаў ну можа вось гэта напэўна такая рэакцыя на яго што ён для сябе ну на гэта напэўна гэта ўжо зашмат ну не трэба украінцаў так а ўсё астатняе што ён там прыплёў пра бацьку ну гэта ўжо і такія фантазіі что тут каментаваць лукашенко чалавек у гэтым сэнсе крэатыўны ён яшчэ на пачатку сваёй кар'еры палітычнай заўсёды прыдумляў гісторыі у якія нават былі людзі якія верылі ну сёння гэтыя гісторыі выглядаюць усё больш не пераканаўча ну яны і тады не асабліва шчыра кажучы пераканаўчымі не былі ну а зараз тут можна толькі развесці руки і сказаць ну пра што тут казаць ну да конечно гісторыя про тое як ён там крывавую саплю павесіў на калышыну і рассказываў про тое як яго збілі міліцыянты калі ён прорываўся у будынак Верховнага Савета вот што б цікава зараз было тым хто б зараз узяў бы і прорываўся ў будынак Верховнага Савета а то яшчэ горда хадзіў гэтую калышыну сваю там усім показываў даваў фотографам сфотаграфаваць ну да таке жыццё я хотел бы узгадаць яшчэ одну гістарычную персону якая на гэтым тыдні на мінулым сышла у нябыт гэта былы супрацоўнік нямецкіх спецслужб Ганс Георг Вік неадназначная нават кіраўнік да нават кіраўнік неадназначная такая персона у свой час шмат часу працаваў у Беларусі у Мінску і калі я пазней браў ён уже быў на пенсіі браў яго інтэрв'ю у Берліне і спытаўся у яго вот все ж таки вы заставаліся там как бы умоўна кажучы агентам калі працавалі ў Мінску что вы что але мы ведаем як пазняк успрымае гэтую персону увогуле як вы яго ацэньваеце яго ролю ну безумоўна неадназначна гэта персона вельмі цікавая і гэта персона якая адлюстроўвала тагачаснае успрыняцце Беларусі у на захадзе у прыватнасці ў Германії мне просто вось зараз у рамках падрыхтоўкі да некаторых семінараў я праглядзеў тое што пісала про Беларусі про Лукашенко нямецкая прэса ў другой палове 90-х вось прынамсі што яны пісалі пра прэзідэнцкія выбары 94-го года як яны гэта бачылі і гэта шмат у чым супадае з гэтымі ўяўленнямі Віка
перш за ўсё про тое, что гэтая тая менавіта яшчэ, ну потым ён змяняў конечно свои погляды паступова, але ў канцы 90-х, калі ён там і працаваў галоўным чынам, Беларусь успрымалася як такая, ну тэрыторыя России, назовем гэта так, такая спецыфічная Россия, і таму і прынцыпы працы, якія былі ў России, а ён, калі я не памыляюся, нават яшчэ пэўны час быў амбасадарам нямецкім у Савецкім Саюзе, яны пераносіліся таксама на Беларусь. Что тычыцца таго, як яго ацэньвае Зянон Пазняк, ну мне не падаюцца гэтыя ацэнкі слушнымі. У Віка безумоўна былі памылкі, у яго былі недарэчныя спадзяванні, у яго было, ну такое, мне падаецца, ён так і до конца не зразумеў, прынамсі тады не зразумеў, нягледзячы на ўвесь свой спецыфічны бэкграунд разведчыка. Так, ён, мне падаецца, ўсё ж таки не зразумеў лукашэнкаўскія асаблівасці, таму і яго місія яна поспехаў не мела. Ну што цікава, ацэнка Віка, яна у Пазняка з аднаго боку і ў беларускай дзяржаўнай прапаганды яна супадае. І той, і Пазняк, і сённяшнія прапагандысты лічаць Віка ворагам Беларусі, хаця з майго пункта гледжання зразумела, ніякім ворагам Беларусі ён не з'яўляўся, ну і ж зусім не з'яўляўся, як яму раз-пораз закідаюць, архітэктарам станаўлення беларускай дыктатуры альбо развала беларускіх дэмакратычных сілаў. Не, гэта перабольшана, гэта безумоўна у беларускім кантэксце гістарычная фігура. Вось. А што тычыцца місіі Віка, як яна шла, як яна арганізоўвалася, якія ў яго былі сувязі, і, дарэчы, адказ на тое пытанне, якое вы яму задалі, ну, зразумела, гэта ж не тыя людзі, якія так адкрыта, шчыра адказваюць на пытанні. Праз нейкі час гэтыя архівы тагачасныя, яны адкроюцца, калі я не памыляюся, там 30 гадоў для такіх дакументаў, вось, можа 50 нават, мне падаецца ўсё ж таки 30. І мы пабачым, якая сапраўды былі мэты ў Віка, якія ён пісаў справаздачы, і можам мы пераацэнім яго місію. Я б хацеў да вас яшчэ з адным пытаннем таким. Я ведаю, што вы не асабліва уважліва сачылі за выбарамі ў каардынацыйную раду, не лезлі асабліва ў гэта там вывучэнне праграм, там як там адбывалася і ўсё гэта, але я вось што хочу пацікавіцца. Прайшлі, сталі дэлегатамі каардынацыйнай рады 3:0, шэраг і спісаў і асобных людзей, там палітыкаў, назовём гэта так, якія выступаюць за тое, напрыклад, каб, ну я просто ініцыятыва 1 мільён шенгенскіх віз для Беларусі, альбо дамагацца ад заходніх палітыкаў, каб яны распачалі перамовы з Лукашэнкам з мэтай вызвалення палітвязняў, ну і гэтак далей. І вот гэтыя асноўныя тэмы, скажите мне, все ж таки, як чалавек, які жыве на захадзе і добра разумее тэндэнцыі палітычныя, рэальна гэта ці не? Асабліва мяне цікавяць, ну, в прынцыпе, і візы, і палітвязні. Ну, гучыць гэта безумоўна прыгожа, і тыя палітыкі, якія разлічваюць на галасы, разлічваюць і жадаюць абірацца, яны мусяць такія рэчы распавядаць. Тут нічога надзвычайнага няма. Гэта звычайна называюць папулізмам, но ізноў жа я тут папулізм выкарыстаю ў гэтым сэнсе не ў адмоўным сэнсе, а ў нейтральным сэнсе. Мы ж ведаем дакладна, як праходзяць звычайна выбары, прадвыбарчыя кампаніі, што падчас іх трэба абяцаць, а шмат з таго, што абяцаюць, не выконваюць потым. А ў выпадку з каардынацыйнай радай увогуле можна было абяцаць вельмі шмат, бо ты ведаеш, што твае магчымасці там на нешта паўплываць у будучыні ці дамагчыся выканання гэтых патрабаванняў, ну яны абмежаваны, назовем гэта так. Але артыкуляваць, ну, пэўныя рэчы і занесці іх у публічную прастору, ну гэта частка палітыкі, так робіцца палітыка. Калі мы паглядзім сёння на еўрапейскую рэчаіснасць, ну безумоўна, у МЗСах
еўрапейскіх краінах сярод праваабаронцаў парушэнні правоў чалавека ў Беларусі рэгіструюцца, на іх рэагуюць, выпускаюць прэс-рэлізы, пратэстуюць, заклікаюць вызваліць палітвязняў. Усё гэта такая руцінная звычайная справа палітычная. Калі вось на гэта звярнуць увагу, гэта адбываецца, але весці перамовы з Лукашэнкам, каб ён кагосьці вызваліў і на якіх умовах яму яшчэ нешта за гэта прапаноўваць, ну гэта мне падаецца на дадзены момант для еўрапейскага кіраўніцтва увогуле не цікава. Па-ранейшаму галоўнае беларускае пытанне гэта, на жаль, не пытанне палітвязняў, не пытанне парушэння правоў чалавека ў Беларусі, гэта пытанне вайны. Што захад на дадзены момант пераважна цікавіць, ці будзе вайна на тэрыторыі Беларусі, ці будзе і надалей сыходзіць пагроза для заходніх краінаў з тэрыторыі Беларусі. Вось гэта асноўныя тэмы. Ну а што тычыцца шэнгенскіх візаў, ну у сённяшняй становішчы, калі мы сёння вось з вами про гэта размаўлялі, што Польшча там так адбудоўвае мяжу, рыхтуецца да нападу, ну раздаваць візы людзям з краіны, якая ўспрымаецца як такая пагроза, ну хто гэта будзе рабіць, не кажучы ўжо пра тое, што тэхнічных магчымасцяў выдаваць візы у такой колькасці няма. А акрамя таго, ёсць і розныя там канспірологі, якія лічаць, што з тэрыторыі Беларусі засылаюць лукашэнкаўскіх агентаў і іншае. Я, шчыра кажучы, я за тое, каб у беларусаў былі шэнгенскія візы, каб беларусы вольна падарожнічалі па свету, каб беларусы прыязджалі ў Еўропу, каб беларусы бачылі Еўропу. Гэта найлепшая магчымасць заваяваць сімпатыю беларусаў, і гэта падвышае надзею на дэмакратычную будучыню Беларусі. Гэта насамрэч добрае патрабаванне, якое я цалкам падтрымліваю. Іншае пытанне, што я не бачу ў сённяшніх палітычных умовах якуйсьці магчымасць, каб зрабіць сур'ёзныя крокі ў гэтым накірунку. Ну сапраўды, вось у нас быў прадстаўнік Белпола у эфіры. Ён, правда, расказваў пра сваё расследаванне, але ён агучыў такую тэму. Сёння, ну как бы вельмі здараюцца такія сітуацыі, калі альбо кашелькі рэжыма, альбо людзі, звязаныя з прадпрыемствамі, якія працуюць на расійскае ВПК, маючы візы, прыязджаюць у Еўропу з рознымі мэтамі, нават калі гэта просто вот шопінг і адпачыць, але у тых самых у санкцыйных спісах іх яшчэ няма, бо можа быць яны яшчэ не особо вядомыя людзі, але тым не менш яны там займаюцца тым, чым займаюцца. І ён кажа, што калі стаіць пытанне, што вось 100 ёсць чалавек і ў гэтай сотні адзін вось такі, то яны за тое, каб вот і 99 не патрапілі у Еўрасаюз, альбо абы каб не патрапіў і гэты вось адзіны, які мае дачыненне да такой вось дзейнасці. І я так разумею, што гэта такой жа логікай кіруюцца і пераважная большасць заходніх палітыкаў. Ну, калі ўзяць заходнія спецслужбы, перш за ўсё спецслужбы ва ўсходняй Еўропе і ў краінах Балтыі, канешне, у них логіка менавіта такая, што кожны чалавек, які можа прыехаць адтуда, сёння ён можа уяўляць, хаця б тэарэтычна уяўляць пагрозу. Гэта вельмі дрэнная логіка, канешне. Гэта логіка, якая вядзе да дыскрымінацыі людзей, якія ўвогуле ніякім чынам не звязаны з гэтым рэжымам, але гэта сённяшняя логіка сённяшняй палітыкі. Ну і, канешне, калі сапраўды так атрымаецца, што беларусы, якія сёння жывуць у Беларусі, будуць успрымацца як частка гэтага рэжыма, як частка гэта, як пагроза, як тыя людзі, ад якіх сябе трэба, ну, лепш на ўсялякі выпадак ізаляваць, там мур пабудаваць і іншае, каб яны там знаходзяцца, ім можна спачуваць, але калі яны там да нас пачнуць прыязджаць, магчыма, яны там пасланцы Лукашэнкі і іншае. Калі вось такая логіка пачне дамінаваць, і калі такая палітыка пачне імплементавацца, ну тады праблемы ўзнікнуць вельмі сур'ёзныя для людзей, якія жывуць у Беларусі і сапраўды мараць і жадаюць дэмакратыі. Калі
і яны будуць адвергнуты, калі ім скажуць вас ніхто тут не жадае, вас ніхто тут не чакае, з вами ніхто тут не жадае мець нейкія справы, ну гэта фактычна падштурхнуць гэтых людзей да Лукашэнкі. Па прынцыпу тое, што кажа Лукашенко, дарэчы, заўсёды, вас там ніхто не чакае, вы там нікому не патрэбны. Вось вас чакаюць толькі на радзіме. Альбо прымайце так, як мы жывем, дэманструйце сваю лаяльнасць, працуйце на баку рэжыму, інакшай вашымасці у вас няма. Бо там вас ніхто не чакае, вы нікому не патрэбны. Так што у гэтая крайнасць, яна вельмі негатыўная. Я спадзяюся ўсё ж такі, што гэтае адрозненне паміж рэжымам Лукашэнкі, функцыянерамі рэжыма, прапагандыстамі рэжыма і шараговымі грамадзянамі, якія засталіся там, якія па розным прычынам жывуць, працуюць і будуць працягваць там працаваць і жыць, яно павінна захавацца. У адваротным выпадку Беларусь і беларусы будуць для Еўропы і для дэмакратыі страчаны. Дзякуй вялікі, спадзяюся, што гэтага не будзе і беларусы, але не Грыша Азаронак будуць мець магчымасць ездзіць у Еўропу і сапраўды атрымліваць тут магчымасці адпачынку і вучобы і працы і просто для того, каб, Господі, пахадзіць па ціхіх, спакойных, мірных вуліцах. Дзякуй вялікі. Александр Фрыдман быў з намі. Подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фрыдмана. Спасылачка у нас у каментатарскай. Не забывайте подписываться, калі для вас гэта бяспечна, на YouTube канал Еўрарадыё. Расшэрвайце, каментуйте, ставьте свае падабаечкі і націскайце на званочак. Дзякуй вялікі. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.